Салют, салют. Привітанне, ну што, сёння пашоў паспацыраваць і знайшоў рожка аленяга. Зараз пакажу. Вось такі вось прашлагоднік здатненькі. Ось як зломаны парастачак шосты. Ну, кіля полтора. Упэўнены, што неяк так. Такі прыгажун. Вось буду здымаць такога фармата відэо. А вы, калі ласка, падтрымайце маю старонку. Беларускі паляўнічы. Пайшоў падзівіцца ласіныя. І вось знайшоў алені такі рожак. Супер! Пішэце, як у вас справы ў пошуках. І ўсіх, канешне, з надыходзячым Новым годам. Всё, пайду далей.